Добрый ранец, паважаныя тэлегледачы. Зараз до нас завітала шаноўная Наталья Бібікава, якая ведает пра ўсе культурныя падзеі, якія адбываюцца ў нашай краіне. Добрый ранец, Наталья. Наталья, доброй раніцы. Доброй раніцы, Глеб. Доброй раніцы, Надзея. Доброй раніцы, шаноўныя тэлегледачы. Я сёння тут дзеля таго, каб хтосьці з вас трапіў у чароўны свет тэатра. І першым чынам запрашаю вас у Беларускі дзяржаўны тэатр «Лялек», дзе 1 чэрвеня адбудзецца апошні ў гэтым сезоне паказ незвычайнага спектакля «Пансіён Бельведэр». Гэта гісторыя пра пажылых людзях, якія аб'яднаныя ўзростам, хваробамі, пастаянным знаходжаннем у доме састарэлых. Аднак пры гэтым кожны застаецца непаўторнай індывідуальнасцю, транслюе сваё разуменне свету, эмоцыі, праяўляе характар. Гэта так званая камедыя дэль-арте або камедыя масак. Маскі нібы вядуць дыялог з гледачамі, і гэта важна, бо спектакль ідзе на фоне музычна-шумавога афармлення зусім без слоў. І тым не менш спектакль кажа, а месцамі крычыць пра многае, пра дэфіцыт любові, пра адсутнасць павагі да старасці, пра тое, што любы момант жыцця бязмерна важны, любы чалавек бясконца каштоўны, пра тое, што для кагосьці старасць гэта пах аптэчкі, чэргі ў паліклініцы, неспакой, адзінота, а для кагосьці гэта мудрасць глыбокіх вачэй, высакароднасць сівізны, займальны свет доўгіх гісторый і гармонія няспешнасці. Глядач, які за 1,5 гадзіны дзень не паспявае наплакацца і насмяяцца, успомніць усіх сваіх старых і даць сабе абяцанне неадкладна напісаць, патэлефанаваць, заехаць, з любоўю глядзіць на герою, якія раптоўна перасталі быць аднастароннімі. Ён ужо не заўважае масак, а бачыць жывых сапраўдных людзей, якім больш за ўсё на свеце патрабуецца суперажыванне і неабыякавасць. Цудоўны спектакль, я вельмі раю на яго трапіць хоць раз, а лепш некалькі разоў яго паглядзець. І сёння гэты шанец будзе ў гледача, які адкажа на вельмі простае пытанне. Назавіце імя рэжысёра гэтай пастаноўкі. Вось такое простае пытанне. І пакуль вы тэлефануеце, прапаную завітаць у Купалаўскі тэатр адразу на 2 прэм'еры. Па-першае, на малую сцэну і пастаноўку «Радзіва прудок» 1 і 4 чэрвеня, якая распавядае пра мінскага журналіста і дворніка Купалаўскага тэатра Андруся Горвата, які вырашыў з'ехаць у вёску Прудок, аднаўляць дом свайго дзеда і парамяняў мітусню вялікага горада на радасці вясковага жыцця і блізкасць уласных каранёў. Свае ўражанні ён спачатку размяшчаў на асабістай старонцы ў Facebook, потым гэтыя запісы сталі кнігай, а 16 траўня кніга стала спектаклем. Рэжысёру Роману Падаляка і таленавітаму акцёрскаму трыа Міхаіла Зоя, Дмітра Есіневіча і Святланы Анікей атрымоўваецца стварыць на сцэне асаблівую атмасферу цеплыні і шырасці, дзе нават патаемныя мінорныя ноткі гучаць больш мякка. А вось 3 і 10 чэрвеня на вялікай пляцоўцы Купалаўскага Мікалай Пінігін прадстаўляе публіцы смелую, яркую, не страціўшую сваёй выстрыні і актуальнасці камедыю Мікалая Васильевича Гоголя «Рэвізор». І гаворка герояў камедыі і неверагодная экспрэсія, з якой увасабляюць на сцэне іх вобразы артысты Купалаўскага тэатра, не пакідае месца для абыякавасці. Па словах Мікалая Пінігіна, праўдзівымі героямі камедыі «Рэвізор» з'яўляюцца страх і смех. І дзякуючы моцнаму напалу пачуццяў і акцёрскаму майстэрству, у гэтай пастаноўцы і страх, і смерць практычна адчуваюцца. Гэта трэба бачыць. Паспяшайцеся, запасціся квіткамі. Ну, а зараз давайце вітаць гледача, які першы да нас датэлефанаваўся і жадае трапіць у тэатр. Добрай раніцы. Наталья, Светлана до нас датэлефанавалася. Добрай раніцы, Святлана. Добрая раніца. Як ваш настрой? Ці любіце вы тэатр? Настрой выдатны, тэатр люблю. Дзякуй вялікі. Давайте адкажам. Хто пастаноўшчык спектакля «Пансіён Бельведэр» Беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек»? Гэта знакаміты італьянскі акцёр і рэжысёр Матэо Спіацци. Так, гэта сапраўды так. Матэа прыязджаў да нас не раз у Беларусь і ставіў і ў тэатры імя Максіма Горкага спектаклі, і вось у тэатры «Лялек». І яны ўсе карыстаюцца вялікім поспехам. Дзякуй вам вялікі за ўдзел. Абяцаю, вы не пашкадуеце, калі сходзіце на гэты спектакль. Плануеце заўтра культурны адпачынак. І ўсім гледачам я таксама жадаю адпачываць культурна і віншую з надыходзячым летам. Дзякуй, Наталья, дзякуй вялікі. Дзякуй.